Гэтаму гораду просто лёсам наканавана знаходзіцца на мяжы. На мяжы Крывічоў і Радзімічаў, Вялікага Літоўскага і Смаленскага княстваў, Расійскага царства і Рэчы Паспалітай. Наш шлях на гістарычнае і цяперашняе беларуска-расійскае памежжа. З Менска кіруемся на ўсход па трасе М4, мінаем Магілёў і Чавусы, пасля якіх нас чакае марафонская адлегласць на паўночны ўсход. Мсціслаў. Город на стародавних радзімецкіх землях поставили нашчадки Крывічоў у 12 стагодзе. Лічыцца, что смоленский князь Ростислав Мстиславович назвал его у гонор своего батьки Мстислава Великого. Мстислав Великий – сын старожитнорусского князя Владимира Мономаха и английской принцессы Гиты Уэссекской, князь Новгородский и великий князь Киевский. Поспяхово воевал с князями Усяславичами, на некоторый час ликвидовал незалежность Полоцкого князства. Мстислав вельми хутко вырос у центр удельного князства у складе Смоленской земли. С гэтага часу и аж но до 16-го стагодзя город заставался княжацкой резиденцией. Нават у складе ВКЛ амаль 200 годов існавала аутономное Мстиславское князство. Напрыканцы 14-го стагодзя, пачынаючы с сына Альгерда и будучага героя Грунвальдской битвы Семёна Лугвіна, тут замацаваўся род князёў Мстиславских. Одним из основных секретов городского расцвета была его неприступная фортеция, что для помежных территорий имело першесное значение. Закономерно, что город формуется и расте вокруг Замковой горы. Менавіта яна подчас военной небезпеки становилась пристанком не только для горожан, однако для жыхароў суседних вёсак и местечек. За стенами Мстиславского замка можно было ни об чем не хваляваться, правда, до з'явлення моцной артиллерийской зброи. Равы вакол яго былі шырынёй ад 50 до 300 і глыбінёй ад 20 метраў. На вяршыні вала размяшчаліся зрубныя абарончыя канструкцыі, гародні, абмазаныя глінай, а на замчышчы высачэнная вежа-данжон з царквой у ніжніх ярусах. Першае сур'ёзнае выпрабаванне замак перажыў у 1386 годзе, калі вытрымаў 11-дзённую аблогу войска смаленскага князя Святаслава. Паўстагоддзя пазней Мстислав абараніўся ўжо ад вялікага князя літоўскага Жыгімонта Кейстутавіча. У тагачаснай грамадзянскай вайне мстіслаўцы выступілі на баку стрыечнага брата Жыгімонта Свідрыгайлы і да апошняга засталіся яму вернымі. Уявіце, наколькі моцнай на той час была тутэйшая гарадская грамада. Мстіслаўцы адкрыта выступалі супраць дзяржаўнай палітыкі, якая ім не падабалася. Аднак пры гэтым у знешніх войнах мужна адстойвалі інтарэсы роднага вялікага княства літоўскага. Варта ўзгадаць хаця б тое, што ў пачатку 16-го стагоддзя Мстіслаў вытрымаў ажно 5 маскоўскіх аблог і набыў славу непераможнага. У дзяржаўную ўласнасць Мстіслаў перайшоў толькі ў 16-м стагоддзі, калі апошні прадстаўнік роду Мстіслаўскіх у вялікім княстве адпісаў сваю спадчыну каралевічу Жыгімонту II Аўгусту. Гэта паспрыяла пераўтварэнню Мстіслава ў ваяводскі цэнтр менш чым праз 40 гадоў. Што праўда, ваяводства аказалася ў два разы меншым за былое княства. У 1634 годзе горад атрымаў магдэбургскае права, а разам з ім і герб з выявай шчыта і рукі з мячом. Пачынаючы з 13-го стагоддзя Мстіслаў становіцца найважнейшым гандлёва-рамесніцкім цэнтрам у рэгіёне. Пра гэта можна меркаваць хаця б па тым, што менавіта тут была знойдзена самая старажытная ў Беларусі берасцяная грамата. Свайго гаспадарчага росквіту горад дасягнуў у сярэдзіне 17-го стагоддзя ў якасці найважнейшага звяна ў гандлі Рэчы Паспалітай і Расіі. У гэты час вырабы мстіслаўскіх майстроў былі ўзорам для абедзвюх краін. Асаблівай жа дасканаласці ў сваім рамястве дасягнулі тутэйшыя гутнікі і ганчары. Мстіслаўскія гутнікі славіліся выкшталцоным шкляным посудам, у тым ліку з выявамі гербаў мясцовай шляхты. Ганчары ж спецыялізаваліся на вырабе паліхромнай пячной кафлі розных тыпаў і гатункаў. На мстіслаўскім пасадзе было знойдзена ажно 5 тысячаў каляровых фрагментаў такой кафлі. Аднак зараз такую кафлю можна знайсці не толькі ў зямельцы. Перамяшчаемся ў Расею. Новы Иерусалимский монастырь у Истры, храм Григория Неокесарийского, Андреевский монастырь у Москве, Иосифа Волоколамский монастырь, Покровский собор у Измайлове. Вы спытаете, причин тут до Мстислава российские храмы? Отказ мы знойдем у биографии Степана Полубеса.
Сцяпан Іванаў памянушцы Палубец нарадзіўся ў Мсціслаўлі. У 1654 годзе сярод іншых палоненых мсціслаўцаў быў вывезены ў Расію. Аздобіў рэльефнай паліхромнай кафляй пералічаныя расійскія храмы. З імём Сцяпана Палубеца звязваюць росквіт кафлянага мастацтва ў Маскве. Зямляк Палубеца Пётр Мсціславец таксама вядомы персанаж расійскіх гістарычных выданняў. За 100 гадоў да Сцяпана ён распачаў расійскае кнігадрукаванне. Пётр Мсціславец – беларускі і расійскі друкар і гравёр. Разам з Іваном Фёдоровым заснаваў кнігадрукаванне ў Расіі. Аднак пад націскам кансерватыўнага духавенства вымушаны быў з'ехаць на Падляшча, а пазней у Вільню, дзе праз паўстагоддзя пасля Францыска Скарыны адрадзіў кірылічнае кнігадрукаванне. Пётр Мсціславец і зараз вельмі шануецца ў горадзе, тут знаходзяцца ажно два яго помнікі, прычым адзін з іх насупраць райвыканкама. Мсціслаўцам было лёгка адаптавацца да расійскага жыцця. Блізкая мова і адзіная вера вельмі гэтаму спрыялі. Мсціслаў увогуле ўяўляўся адным з самых галоўных праваслаўных цэнтраў Вялікага княства Літоўскага. У сярэдзіне 17-га стагоддзя тут дзейнічалі два манастыры і 9 цэркваў разам з манастырскімі. Аднак ані адзіная вера, ані цесныя гандлёвыя і культурніцкія сувязі не ўратавалі Мсціслаў ад страшэннай смерці. 22 ліпеня 1654 года. Гэты чорны дзень перарваў гісторыю горада. Сучасны Мсціслаў – гэта нашчадак зусім іншага горада, пакорнага, правінцыйнага, які быў адроджаны на папялішчы, пакінутым пасля сябе маскоўскімі войскамі. Што ж здарылася ў гэты дзень? Амаль 20-тысячнае войска маскоўскага ваяводы Алексея Трубяцкога учыніла тут нябачную разню. Чацвёрты штурм замка скончыўся поспехам для захопнікаў, пасля чаго маскоўцы ўварваліся ў горад і павыразалі яго насельніцтва. За адзін дзень было забіта 10, па іншых звестках 15 тысячаў чалавек, а 700 чалавек, пераважна рамеснікаў, вывезены ў Расію. Жалобная падзея атрымала назву «Разьба Трубяцкога» і праз стагоддзе набыла мастацкую інтэрпрэтацыю ў фрэскавым роспісі касцёла кармелітаў. Аднак нават такі горад, выпалены і знішчаны ў лужынах крыві, не здаўся ворагу. І ў часы, калі амаль усё Вялікае княства Літоўскае было захоплена ворагамі, ён двойчы адраджаўся і яшчэ двойчы з цяжкасцямі браўся расійскім войскам. Пасля апошняга штурму расійскі цар Алексей Міхайлавіч абвесціў, што ўсіх, хто асмеліцца пасяліцца на Мсціслаўскім гарадзішчы, будзе караць смерцю. Так быў знішчаны найбагацейшы праваслаўны цэнтр Беларусі аднаверцамі з усходу. Пасля вяртання ў склад Рэчы Паспалітай Мсціслаў адраджаўся ўжо ў зусім іншым рэчышчы. З апошняй трэці 17-га стагоддзя і на працягу 18-га ён быў забудаваны касцёламі і кляштарамі. Першым каталіцкім ордэнам, які стала замацаваўся ў горадзе, сталі кармеліты. Яны пакінулі Мсціслаўлю яго цяперашні архітэктурны сімвал – касцёл Найсвяцейшай Панны Марыі. Апошняя грунтоўная рэканструкцыя мураванага храма была скончана ў 1750 годзе пад кіраўніцтвам архітэктара Яна Крыштафа Глаўбіца. Унікальны фрэскавы роспіс з'явіўся тут у апошняй траціне 18-га стагоддзя. У адзін час з кармеліцкім будаваўся ў Мсціслаўлі езуіцкі касцёл Міхаіла Арханёва. Зараз стан яго далёкі ад ідэальнага, аднак у свой час пры езуіцкім кляштары быў найбуйнейшы рэлігійны і адукацыйны асяродак і дзейнічаў калегіум. Акрамя іх, у 18-м стагоддзі былі дамініканскі і бернардынскі касцёлы. Найстарэйшы праваслаўны тупічэўскі свята-духаўскі манастыр дзейнічаў з 1641 году і ў свой час славіўся двума цудадзейнымі абразамі Божай Маці – тупічэўскім і карсунскім. Манастыр перажыў цяжкія часы рэлігійнага ціску ў Рэчы Паспалітай, аднак патрапіў у склад праваслаўна-расійскай імперыі і быў скасаваны ўжо ў 1842 годзе. У другой траціне 20-га стагоддзя усе манастырскія пабудовы былі энергічна знішчаны, а на іх месцы сёння красуе Мсціслаўскі масла-сыр-завод. А цяпер праваслаўная канфесія ў Мсціслаўлі прадстаўлена. Царквой Александра Неўскага, пабудаванай на падмурках былога кляштара бернардзінцаў, царквой узвышэння Святога Крыжа і драўлянай царквой праабражэння Гасподняга. Рэшткі былой велічы. Узняцца на замкавы вал, пабачыць фрэскавую выяву разні Трубяцкога, прайсціся вулачкамі са старажытнай забудовай, Мсціслаў аддзячыць вам і дапаможа спасцігнуць таямніцы далёкай гісторыі. Прыязджайце, вандруйце па сваёй зямлі, любіце свой край і не спыняйцеся ў пошуках спадчыны нашых продкаў. Мсціслаў.
Ну, вы ж ведаете.